но жаль уже не будет. На лазурге раз не без конца. Не без конца. Не без конца. Nie zawsze, nie zawsze, nie zawsze пойматься от сердцу. Не zawsze, не zawsze, не zawsze mnie душишь надея. Надея. Я забуду его сны ваши и твою прежнюю усмешку. Время много насустрач, я крошу, не зашел, что ты самую стежку. Не завsze, nie zawsze, nie zawsze пойматься от сердцу. Не завsze, не zawsze, не zawsze mnie душишь надея. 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 Бог уснул, твой не согреться, я себе зубить не посмею. Бог уснул, твой не согреться, я себе зубить не посмею, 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 не посмею. Не завсёды, не завсёды, не завсёды пойматься от сердцу. Не завсёды, не завсёды, не завсёды мне душишь надея. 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 Не завсёды, не завсёды, не завсёды пойматься от сердцу. Не завсёды, не завсёды, не завсёды мне душишь надея. Бог уснует, твоя не согреться, я себе зубить не посмею. Бог уснует, твоя не согреться, я себе зубить не посмею. Не посмею. Не посмею. Так, здається, працює окей. Вітанки, хто прийшов. Всіх вітаю. Будемо сьогодні притягувати гулять далі у Siberia The World Before. Ні, напевно, Siberia. Так. Оба. Треба робити як у молотошка. Добре, не гэтай рукою. Щолк. Ось молотошка, файний щолк. У мяне такого няма. У меня есть тільки котички, які з'являються, подміргують і все. Еще молотка классный гуковый эффект есть. Я вспомнила, вот зараз включила камеру и вспомнила, что у меня не включено освітлення. Зараз включу і можна заходити у гульню. Так, ось. Ну, ось нібито так нормально. Звук есть, осветление на месте. Класс.
Що на місце. Чудовно. Можна розпочинати. Я буду лічити, що люди, хтось є, і просто соромиться писати в чаті. Так, где... Оля. Ой, Орегана, вітанки, Орегана. Вітанки. Я ось зрозуміла, що котика трошки... Ой, дякую, Вілік, за те, що я погладила. Вона не хоче сходити в інше місце, коротше, не буде Spotify інформація, тому що котка є. Так, добре. Ще одну музику виключу зараз, там не важно. Ось, до речі, сьогодні я хочу поспробувати погуляти на геймпаді, тільки я руку не помазала, зараз я помажу руку. І буду спробувати гуляти на геймпаді. Трошки я розпрацюю. Ще. І 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Треба, напевно, вернути розтяжечку. Слухай. А я верну розтяжечку. Чисто тільки розтяжечка зараз буде значить то, що мені треба розпрасувати руку. Тому що я часом забуваюся, що мені треба ось. Її тренить. Ось. Ой, дякую. Гэта просто кашулька. Такая. Мені здається, я тільки один раз. Однойче я стрімила, год тому, прикладно. Ой-ой, ось. Я подумала, яна зараз у тему по атмосфері подобна. Ой, Хедхампер. Мяу, Шаграель, божикна. Шаграель прийшов. Ти вже, напевно, хутко сам стрімити будеш? Хутко якраз твій час надійде. Ти сьогодні відпочиваєш. Лапка, ось сьогодні будемо спробувати. Буду спробувати грати з допомогою геймпаду. Ось вернула тільки що розтяжечку на гэты канал. Каб ви мені нагадували, що її треба розпрацовувати, то я забуваюся часом. Завтра у мене другі заняток фізіотерапії. Ось поглядім. Напевно, я вже просто простое, що я користаюся щодня, не бачу прогрес. Поглядім, що скаже мені лікар. Ці я роблю прогрес, ці не роблю. Пах вольтареном. Вітанки, вітанки. Ой. Жесть, он, конечно, не пахнет, нібито, ну, не спиртягой. Нечто такое есть. Вайб, конечно, медичный. Ну, я сподіваюся так само. Я вже, щиро кажучи, я так задівбалася з цією рукою. Як шмат часу мені ця травма відбирає. Вітаночки, Валентин, вітаночки. Все, нарешті я запустилася. Добре, я ще не запустилася, запустився GeForce Now. Як у вас справи? Як ваш четвер? Чи готові ви до п'ятнички? До виходних? Чого ти так запускаєш? Чого ти там думаєш?
Добра, я разумею, калі тупіць мой кампухтар, але калі воблачны кампухтар тупіць, гэта ўжо страшна. Ой, Мегапазерскі, вітаю, вітаю, Мегапазерскі. На жаль, прабач, я не дадала дуэлі. Таму пабатліцца з Пазерскім ты не зможаш. О, а што гэта? Блін, у мяне абрэзанае, так. Стоп. Блін. Зараз верну, як было. Все, клас. У Крашы учора быў дзень нараджэння. Блін, яно нібыта неяк не пасярэдзіне, пачакайце. Зараз я просто ацэнтрую. О! Кайфы. Не гатова, бо трэба будзе ехаць працаваць на дачу. О, з пачаткам сезону цябе. Ці ў сябе ўжо не пачатак. Так, спрабуем. Ага, ён адразу ўзяў. Фух, так, у руках геймпад, буду спрабаваць жыць з ім. Блін, якое прыгожае тут галоўнае меню, канечне. Просто ашалець можна. Прыкра, што я не магу скриншотики рабіць. А, не, яны робяцца. Ага, і зараз робяцца. Чамусьці перасталі працаваць аверлеі на воблаку. Окей, я зразумела. Ніхто мне не дасць скарыстацца аверлеем. Поехали, все. 2 месяца ўжо. Як пачатак. А, 2 месяцы як не пачатак. Блін, а шо ты? Ясно, ясно. Мы перазапускаем гульню. Аверлеі гэтыя клятыя не хочуць нармальна працаваць. Ну нічога, нічога. Ну, я спачуваю наконт дач, таму што я разумею, я сама не гарадская. Разумею, што я люблю цяпло, але лета для мяне заўсёды такое вось час, калі мне класна і хораша, але гэта ж заўсёды столькі працы немагчыма. Не хочаш? Не хочаш батліцца? Ну добра. Ну вось Пазерскі хочам. Ён у доту што гуляе? Вы чакайце. Чакайце. Сур'ёзна ў доту ганяе? Реально ў доту ганяе. Не, ну мы можам, канешне, калі гуля не запусціцца. Я гуляла ў доту. Ну, кшталту, я не гуляла ўвогуле ані разу ў другую доту. Я, так сказаць, у мяне ёсць яшчэ дотная цнатлівасць. Я гуляла толькі ў Defense of the Ancients, калі гэта была мапка для 3-го Warcraft. Вось тады я спрабавала граць у доту, я не... Карацей, мне не атрымалася, я не зразумела. І ўсё. Таму, калі ісці, канешне, заракуем толькі што. Вітанкі, Кастусь, вітанкі. Дзякуй за прывітанне, Энгрі-Ралев. Ён зараз стрыміць, мне здаецца, яшчэ пакуль што. Я бачыла, што Ралев нешта стрыміць зараз. Ага. Ага. Все ж таки, атрымліваецца, тут можна абіраць узровень. Прышпільна. Continue на Б.
Вітанкі Кацін. Мне уже давно, мне больше за год, як можна досылаць. О, звыклае кіраванне якое. Так, я, напэўна, схаваю Spotify, бо ім зараз мы не карыстаемся. Хвилинку. Я бачила нешта ў твітары, што там у летсплеі Кацін, але я не ведаю, калі я яго пагляджу, мне цікава, канешне, вядома, што там нейкі контент, але я пакуль што яшчэ не дайшла. Я яшчэ нават другі не паглядзела з гэтай серыі, а тут ужо трэці выйшаў. Я не паспяваю. Ха! Oh, it's dazzling up here. I can see why they call it the Silberspiegel. Silber means silver, and Spiegel is mirror. The silver mirror. It certainly lives up to its name. Штось не разумею, по якому прынцыпу з'яўляюцца страйкі за... Я не ведаю. У мяне, напэўна, мусіць быць, мабыць, я нешта не ўключыла. Вітанкі, Ульгарыс. Вось сёння спрабуем. Карацей, сёння спрабую гуляць з лапкай і геймпадам, таму спадзяюся, атрымаецца. Лапка лепш. Заўтра знову на фізіятэрапію і спадзяюся, будзе яшчэ лепш. Вось яна сказала, што вельмі прыгожа ўсё выглядае і цяпер зразумела, чаму гэтае месца называецца я не буду гэта паўтараць, я баюся, што неправільна скажу. Карацей, у перакладзе срэбраная люстэрка. Вось. Oh, it's dazzling up here. I can see why they call it the Silberspiegel. Silber means silver, and Spiegel is mirror. The silver mirror. It certainly lives up to its name. Добра. Maintaining the refuge must be a huge job. Зірбершпігель. Може бути. Спадзяюся, не паспееш прызвычаецца да геймпаду. Чаму? У цябе нейкая нелюбоў да геймпадаў? Я люблю граць на геймпадзе, кшталту гэта зручна, асабліва, вось ведаеш, калі я на стрыме, мне, канешне, амаль што ўсё адно, асабліва вось з гэтым мікрафонам, без гэтага мікрафону, калі я была чыста на мікрафоне з гарнітуры, то, канешне, мне было трошкі розніца была, вось, але цяпер розніцы няма. А калі я сама гуляю вось на чыле, то, канешне, мне ачмурэна. У мяне вось я тут лягла сабе, уключыла гульню, ляжу, пяржу і граю на геймпадзе. Мне 0 мінусаў. Сітуацыя. Табе ты прынцыпова не любіш. А чаму? Просто так, ці ёсць нейкая прычына? Так, я думаю, можна спусціцца, паглядзець.
Где кальян? Я не палю, тому нідзе. О, яшчэ можна паглядзець That усе. must lead to the other side of the circus. The authorities have closed the path due to excavation works on the other side of the mountain. Suits me. I wasn't exactly planning on climbing a mountain today anyway. Ну, ось я зараз граю з геймпада і могу... Хочу сказаць, што не гледзячы на тое, што кіраваць, вось хадзіць даволі зручна, але трошки руйнуе атмасферу для мяне, таму што ў першую частку я ўсё ж такі грала. Першыя дзве часткі там літаральна мышкай трэба граць, а там увогуле няма іншых варыянтаў. Гэта па-першае, па-другое, піксель-ханціць дзіўна даволі з дапамогай геймпаду. Мне гэта не так адчуваецца. Дзе Оскар? Будзе абавязкова. Дзе бабка? Во, бабка, пакуль яшчэ не спусцілі. Все нормально, спусцімся. Не хвалюйся. Не, ведаеце, я вось спрабавала з геймпаду, напэўна, з геймпаду вось тут часам ёсць QTE. Добра, я, напэўна, толькі яшчэ зусім не шмат паспрабую, I have але... to put in a coin. Typical. Але пакуль што у мяне уражанне, ну, такія сумніўныя. Сумніўна граць з геймпадам у гэта. Паходзі, мы гэта ўжо рабілі. Ага. Вось рухі вось гэтыя рабіць з геймпаду прыемна. Піксель-ханціць непрыемна. Калі глядзіш, як хтось на геймпадзе ў шутер гуляе, бачна, што... Ну, так, у шутары, вось, добра, я разумею, Вульгарыс, калі ты граеш, вось, менавіта ў шутары, гэта твой асноўны жанр, то вядома, я разумею, чаму табе не падабаюцца геймпады, таму што, ну, шутары сапраўды гуляць на геймпадзе, гэта вычварэнства, я лічу. Яны, нават калі яны створаны з улікам геймпаду, гэта ўсё адно вычварэнства, я не разумею, як можна. Але вялізная колькасць жанраў, яна якраз з геймпадам значна больш прыемна адчуваецца. Культ Хейдесы, культ ягня на клаве не пагуляеш. Слухай, ну я ведаю, што людзі ёсць, якія гуляюць на гэта на клавіатуры. Просто я вось не магу уявіць, як у гэта гуляць з клавамышчу. Тут складана. GTA 4, напрыклад, мне было прасцей на геймпадзе, бо там аўтанавядзенне. Ну, можа быць. Можа быць. Арыгана на клавамыш. Так, слэшеры дакладна. Гэта... Ага. Слэшеры дакладна пра геймпад. О, можна здымкі рабіць. Ого! Класна. Я вось гэта не заўважыла мінулым разам. Слухайце, класна. Вось, і аўтасімулятары. Маеш цалкам рацыю, Headhammer. Я не разумею. That's the fabled Silberspiegel. Oh, I wish I had time to watch it change color. Я не разумею, як можна... Ну, разумею, добра, я грала на клавіатуры і мышу аўтасімулятары, але гэта... такое. Не туды. Не, слухай, я нават у GTA вось так флейміла, што руку сабе зламала. Dark Souls мне нельга. Мне туды не варта лезці. Няхай хтосьці іншы. І, дарэчы, Dark Souls на клавамышы
граў жа спадар Рудзі. Таму там ўсё паходзіць цудоўна. Я не ўпэўнена, не, у Рудзі ж ёсць геймпад. Мне здаецца, ён ёсць, таму што ён пытаўся неяк у твітары, які яму геймпад набываць. Напэўна, ён меў намер. Футбол, напрыклад, ты прыемна з геймпаду, тут 100% згодна. Ну. Карацей, я разумею, пра што ты кажаш. Пэўныя жанры толькі на клавамышы. Вось, напрыклад, у Sims ці ў Crusader Kings пэўныя там тайкуны розныя. Я вось не магу уявіць, як у гэта граць на геймпадзе. Гэта проста вычварэнства таксама, таму што там вельмі шмат кнопачак, вельмі шмат усяго трэба менеджыць, як гэта можна рабіць з геймпаду, а ёсць жа порт Sims на кансолі, я не магу уявіць. Ну, я атрымала ачыўку за тое, што зрабіла ўсе здымкі. Круто. Значыцца, больш нічога няма. Ну, Borderlands, гэта ж ўсё ж такі шутан, таму лутер-шутер. Вядома, што на клавамышы у яго варта гуляць. Так, мне здаецца, хаця стоп. Магчыма, проста я не бачыла выпуск, я ў іншым месцы чула пра гэты факт. Дзякуй вялікі за вадзічку, пра тое, што кансольныя геймеры старэюць. Гэта насамрэч дужа адчуваецца. Па-першае, яны старэюць, па-другое, індыс эконамі, карацей. У тым сэнсе, што мы зараз вялізная колькасць краін знаходзіцца ў крызісе, зараз шмат дзе адбываецца вось гэта crisis of living costs, или неяк ён па-іншаму называецца. Карацей, часта людзям на нашай стадыі капіталізму вельмі складана ў прынцыпе сабе дазволіць базавыя рэчы. Таму якія кансолі? На кансолі гульні каштуюць вось так. Таму якія кансолі? Прышпільна, значыцца, трэба было закінуць грошык, каб зрабіць здымкі. Вось яно як. О, вы чуеце, там на фоне краш крышыць, у яго ракі там ракуюць. Сам па сабе ён, ну, карацей, ён час ад часу піша, напэўна, ён зараз занадта шмат піша. Яго пэўныя налады зляцелі. Карацей, ён сам па сабе нагадвае пра сваю прысутнасць. Вось, але яго ж можна вось уніз, калі пракруціць старонку, то там можна з ім узаемадзейнічаць у спецыяльным маленькім вакенцы. І вось можна яго гладзіць, можна там чухаць, можна вадзічку, мне здаецца, яму даць і нешта такое. Вось, пагуляцца з ім можна, і вось ён нагадвае пра гэта. Чу, ясна. Ось гэтая дота, не шкадуе нікога. Добра, я, напэўна, ўсё паглядзеў. Yes. Certainly lives up to its name. It's not the time to take Тут the tram написано back. There's яшчэ still a lot to do here. сайт-квест, даведайцеся больш пра рэгіён. Як мне даведацца? Можна яшчэ у яе запытацца. What now, Fräulein? I was just about to doze off. І танкі жыве вечна. Справы...
Нешта можна паспрабаваць, што ў нас з геймпадам і кіраваннем. Што горш, лол ці дота? Слухай, я лічу, што дота, таму што там няма коцікаў. Таму што я ведаю, што ў лолі ёсць Юмі, якую ніхто не любіць, але Юмі гэта котка. Я хачу вось навучыцца граць у Лігу Легенд, чыста каб граць на Юмі. Я ведаю насамрэч, што гэта не складана, трэба проста падсмактацца, покіціць кагосьці і ўсё, у прынцыпе. Вось. Мы не будзем смактацца з Оскарам. Фу, не. Вось, карацей, вось хачу, карацей, я даю балы лолу чыста за котку. Плюс я ведаю, што ў доту 2 гуляе больш таксічных расійскіх школьнікаў і не толькі школьнікаў, таму я абяру хутчэй Лігу Легенд. Хаця кажуць, яна таксама таксічная, але яна не настолькі таксічная, як дота, таму што дота 2, мне здаецца, яна проста легендарна ў гэтым сэнсе. Шмат. Вітанкі. Вітаю ў каціным клубе, спадзяюся, табе это спадабаецца. За што гэты хампер? За што? Справа ўжо файна, таму што вось я на стрыме, у мяне заўсёды файна справа, калі я на стрыме. Мне весела, цудоўна, крута. О! About Yunta's coffer. What about it? Ну, сэнсе, я не супраць робафакераў, але Кейт і Оскар гэта пэйрынг, які я не ўхваляю. Мне не падабаецца. Гэта не акей. Ты больш, што тут ужо наратыў усталяваў. Наратыў насталявана, што... Хаця, канешне, яна можа, напэўна, любіць робатаў. Пра гэта не казалі, але Оскар ён... Valladolid in France? That's right. Дзе яшчэ кацін? Month's worth of takings. Money well spent though, because it was built like a mountain fortress. I'll be going then. З улікам таго, як ён выглядае. Вчора, калі глядзеў Apex, мы ў чаце прыйшлі да выніку, што хто заўгодна ў камандзе лепей за рандомнага расейца. Яны настолькі пагана граюць, і гэта нейкая іншая прычына. It was father who mechanized all the refuge for me. Я праслухала, што яна казала. Я гатова. Я бачыла арты, дзе смокчуцца Кейт і Оскар, я ўжо, ў прынцыпе, мне здаецца. That must be the piano Dana played on the night she met Leon. The night Lenny told me about. Ей, піянінка. А, ясна. Зразумела. Ну, вось, у прынцыпе, вось ведаеце, вось прычына, чаму мне не падабаецца Overwatch 2, у тым, што Overwatch, калі ён яшчэ не стаў Overwatch 2, ён быў pay to play, то бок трэба было набыць гульню, каб у яе пагуляць, а гэта значыцца, што там не было так шмат школьнікаў і так шмат неадэкватаў, якія не адчуваюць ніякай адказнасці, таму што калі іх забаніць, яны проста створаць новы аккаунт. Ці калі яны сябе паводзяць пагана, няма чаго ў іх забраць. Вось, а калі гульня фрі-ту-плейная, то, мне здаецца, вось гэтая ступень таксічнасці, яна непазбежна павялічваецца, таму што людзей, у якіх няма вось гэтага пейволу, значна больш, і сярод іх, ну, статыстычна будзе больш всякіх доўбняў. Кацін. Муфанфічак гэта. Пліс. Мне проста дзеля цікаўнасці. Окей? Вітанкі.
вчора один прийшов і одразу прийшов трындзець па-расейску, ему сказали, што альбо па-ангельску, або маўчы, і ён назваў гульцоў расістамі. Лол. Окей. Ну, в прынцыпе, калі ён прыйшоў у атачэнне, дзе па-расейску не кажа, з якога перапугу усе мусяць тады размаўляць па-расейску. Так, гэта падобна на аўтаматы Ханса. Вось, дарэчы, наконт Roblox, я думала неяк на стрыме паспрабаваць, таму што вось у Roblox я таксама не грала, а ніколі ў жыцці. Я ведаю, што, напэўна, ўжо нават для дзяцей гэта крынж, але некалькі год таму гэта была вось галоўная гульня для дзяцей. Таму мне кшталту цікава паглядзець, што гэта ўвогуле такое. Бачыш, Кацін, мы таксама вычварэнцы, але мы не гатовыя браць на сябе адказнасць. О, а ты хто? Блін, ну рухацца геймпадам, всё, я перадумала. I see I'm not the only one stuck here. Pull up a seat and together we can moan about being stuck here. Thank you, but I Так have само things тут to за do. храс, я I зрозумів. hope you can stay until this evening at least. In London they have the changing of the guard. Here we get the changing of the colors. Ну, то бок, дзеці ў гэта гуляюць, сапраўды. English? Трэба American, тэсціць. actually. Oh, seeing as you've come so far then. У іх трэйлер з'явіўся, гэта новы, каторы? From Belgium myself on a world climbing tour. Stranded? Didn't you know? They've closed the Teufelskragen. That's the Ага, path they call the яны Devil's закрылі Pass. праход. So that's what all the fuss is about. All down to climate change. You mean the thaw, right? Made the path too dangerous to climb and apparently resulted in a morbid discovery. Там нешта знайшлі. Oh? Bodies of resistance fighters killed while Телы. leading refugees to Switzerland. Frozen solid. Ваяроў супраціву. Resistance fighters? You mean frozen since the Second World War? Так, я ведаю, што гэта за гульня. Я проста, мне цікава, ці гэта новы нейкі трэйлер, таму што я бачыла, там быў ці то зліў, ці то тызер нейкі, то бок я ведаю пра гэту гульню, я яе чакаю, але калі там з'явіўся новы трэйлер ці нейкая новая інфа, я хачу ведаць. Потому что я хочу такую гульню жесть. Так, прабачце. Нам трэба тэрмінова глядзім трэйлер. Кідаем усё. Tales of the Shire. Мне трэба. Вось ёсць тізер, ён быў 22 верасня. Вось афіцыяльны анонсмент трэйлер. Класна. То ідэальна. Паехалі глядзець. There are many tales of Middle-earth. Вы не чуеце, так? Вы правда не чуеце? Ці вы чуеце? Пачакайце. Вы чулі пачатак? Я чамусьці не адлюстроўваю нармальна. Чулі. Цудоўна. There are many tales. Вы не бачыце, блін. Хвілінку. Всё. There are many tales А of зараз Middle-earth. чуеце? Ну, чуеце, нормально. Tales of courage and brave deeds in dark times. But that is not our story. For this is one of new beginnings.
Блін, графон, конечно, не такі пригожі. Мне не дуже падабаецца, калі ён настолькі схематычны. Яна анімацыі нейкія драўляныя. Добра, не буду чапляцца. О, сапраўды Animal Crossing. Якая яна, ведаеце, недастаткова каляровая. Чаму... О, толькі лета нормально выглядае, але... These are our tales of the Shire. Hobbits really are amazing creatures. Блін, канцэптуальна яна мне падабаецца, але візуальна яна нейкая неадпаліраваная, ведаеце, нібыта недаробленая. Нібыта індзі, але гэта не індзі, гэта ж, напэўна, да халеры грошы ў людзей, якія гэта робяць, тому што, ну, у іх жа ёсць грошы на гэтую ліцэнзію. Такое. Не магу сказаць, што мне падабаецца візуальна. Я вось чалавек, ведаеце, я люблю графон, я люблю, каб было прыгожа на максімалках, просто цукерачка, і вось візуальна вось усё, што я бачу зараз, што мне гульня візуальна увогуле не падабаецца. Ну добра, яна кшталту мілая, але яна такая недастаткова каляровая, нейкая недапрацаваная, у яе вайбы інды-гульні. Мабыць, гэта і ёсць інды-гульня. Але... Animal Crossing значна больш адпаліравана выглядае. Там вельмі класныя анімацыі, вельмі ўсё прыгоженькае, файнае. Я б вам паказала, але ў мяне... Я не магу стрыміць Animal Crossing. Вось геймплейна так. Геймплейна мяне таксама цікавіць кацін. Добра. Ну, пачакаем. Там напісана, што чакайце гульню ў 24-м годзе. Ну, пачакаем. Але вось мне цікава, прабачце, што карацей, блін, я вось не ўпэўненая, ці ёсць сэнс... Добра, ёсць сэнс, канечне, чакаць, але мне цікава, што там у каментах, таму што, ну, наўрад ці толькі мы ўтрох тут такі сядзім, я маю вось на ўвазе Арыгану, мяне і Кацін, у тым сэнсе... Карацей, нібыта вось мы толькі ўтрох не ўпадабалі графон. Ну, кшталту я ўпэўнена, што там нармальна людзей, у якіх тыя самыя думкі, і былі абсалютна не тыя чаканні. To the stupid rumors that a strange creature haunts the Silberspiegel. Otherwise, you can be sure... Скажыце, калі ласка, калі вас гэты каточак у куце напружваеце, ацягвае вашу увагу, я яго адключу. Мабыць, на гульнявых стрымах ён сапраўды яго лепш хаваць. Can you tell me about this Devil's Path? Oh, it's on the far side of the cirque, looking out from the terrace. As you can imagine, it's called... Хочется сказаць, гэта таму, што яны гаўнаеды. Добра, я паважаю меркаванні ўсіх людзей. Але гэта дзіўна. Вось у мяне гэта першая рэакцыя, гэта візуальна сумніўна. Ну і плюс, магчыма, гэта стылістычнае рашэнне, вось гэты нізкі фреймрэйт у анімацыі, але для мяне вось гэта выглядае як праект, які знаходзіцца у працэсе. Гэта не тое, што вось хутка рэлізнецца, а гэта вось у працэсе. Гэта відосік, які паказваюць інвестарам, каб яны закінулі яшчэ больш грошай. Магчыма, гэта стылістычнае рашэнне, але
якість текстурок, і моделек, і анімації. Ой. Я вже прозважаю всі дальби реклами, тому на катушку навіть не звертаю уваги. Добре. Ну, коли что, я отключу. Выкажитеся і остатні в чаті. Тому що мені час від часу я звертаю увагу, тому що ось у мене на другій моніторі чат і АБС, і я часом тригеруся об його і така, так, треба поглядіти, а нічого не відбувається. Ага. Ну, це правда дивний трейлер, в тому сенсі, що він мене не задоволив, я так шукаю цю гульню. For example, resistance fighters used it during the war to smuggle vagrants and other victims of the Brown Shadow into Switzerland. Ага, по гэтым праходзе... Is that the path they've closed that leads from the refuge? That's right. Thought so. I saw the notice. They've blocked it off so the helicopter can airlift the frozen bodies from the bottom of the pass. А што, калі сярод гэтых целаў тая Well, дзяўчына? it's moving. It's important to show respect even after all these years. I've had some experience with fantastic fauna myself. But what do you make of the Каток не so-called адказвае. strange creature that roams Ён the mountain? каток. Just another local fairy tale to pull in the tourists, if you ask me. They say it lives in prehistoric... Добре, напэўна, я схаваю коціка, таму што мне здаецца, што ён нацягвае увагу, асабліва пасярод кат-сцэн. Прабач, коцік, пакуль. Всё. Коціка схавалі. Ён будзе ў чаціку пісаць, але яго не будзе бачна. caves. F. That it's responsible for people going missing. Ooh. Some Що тут even некая say that істота the живе, mysterious cries you яка can hear on some nights адказана за тое, што calling людзі for a mate. губляюцца ў гэтым. In other words, the usual twaddle Yes, you'd normally get in remote or uncharted places like the high mountain or the deep sea. Twaddle passed down from generation to generation through sheer А што ignorance. звук? Surely, from what I read on the way here, the cries could come from an animal native to the area, couldn't they? That is my thinking exactly. Так, развод на No doubt a бабос. bear with something caught in his throat. Ну, It happens, you know. тому я яго схавала, і ён вас Probably больш не scared будзе the tourists спакушаць, one толькі ў evening чаце. or, maybe it was young pranksters. What about those frozen bodies they discovered at the foot of Devil's Pass? Well, due to climate change, the snow line has receded, revealing the bodies trapped in the ice since the Second World War. Most probably resistance fighters and exiles, trying to flee the fascist occupiers and reach Switzerland by the pass. I imagine they got caught in an avalanche. Poor То wretches бок have been imprisoned ever тут since. гэтае целы гэтых Until людзей іх today. накрыла лавінай. That is why the authorities have blocked access І to the цяпер pass, so they can take the bodies out, праз identify them, глобальнае and give пацяпленне them a іхнія proper целы burial. могуць дастаць адсюль. I see. I saw the tent at the foot of the pass through the spyglass Менавіта outside. гэты намёт, які мы Didn't бачылі realize it праз sheltered such a gruesome тэлескоп. discovery, Не тэлескоп, карацей тое, што мы Right. бачылі. Thanks for filling Гэта me вось in. людзі, якія займаюцца though. гэтай Anyway, I better get back to операцией. what I was doing. You Мусіць are быць. welcome, Fräulein. Ну, яго строй такі. Такія колеры і такая фрызура. A mechanical stove. Seen better days. Это печка Another object with the look of the Vorarlberg workshop. механічная. Цалкам. Найс. Я размаўляў з немцамі на ангельскай, калі у каго і быў такі акцэнт, гэта ў мяне.
Ён, мне здаецца, ён не... Ён казаў, што ён... Хаця, мабыць, я праслухала. Добра, я не буду казаць нічога. Мне здавалася, нібыта ён не з Германіі, а адкульсьці з іншага месца. Блін, ну, добра, хадзіць? Жесть просто, не, ну... Нейкі жах. Больш хардова граць, таму што не падсвечваецца усе гэтыя points of interest. О, не. Але кіраваць значна прасцей. Значна прасцей, слухайце. Паходзе, не будзем маяцца... Lenny's father must have made this stair lift to help her get up and down the stairs. Must have taken him many hours. It's touching when you think about it. Бацька зрабіў ёй лесвіцу, якая рухаецца. Атрымліваецца круто. Вітанкі. Не з Германії, а з Аўстрыі. Ясна. Ну, ўсё, мне здаецца, мы нібыта ўсё паглядзелі. А не ўсё паглядзелі, не ўсё запыталі. Мабыць, не люблю, калі я нешта не падаследавала, але я нібыта сапраўды ўжо паглядзела, ну вось усё, што я магла. Не, ну, з мышкай менш кантролю над тым, дзе камера, нібыта. Хаця не, тут таксама, ну, яе нельга рухаць так, як мне захочацца. Яе ёсць як вось у старых, мабыць, не толькі старых, платформерах, дзе камера замацаваная. Добра, я дам яшчэ шанец геймпаду, але гэта незручна. Вось, рухаць сялякія прадметы, магчыма, пазлы вырашаць, прасторавыя. The Magic Mountain by Thomas Mann. Funny. О, My Томас grandparents Ман. left me a copy before they died when I was a kid. I should get around to reading it someday. Я чытала гэта. О, ва ўніверы. Прыняцце тур. Ну, мне ж ніхто не прымушае. Просто я вось люблю... Ну, у сялякім разе, трэця частка. Яна была гаўной і на геймпадзе. Добра, я не буду хлусіць і сабе, і вам. Dormitories. I wonder how many people stop at the refuge these days. Ага. Тут раней, відавочна, шмат людзей было. Ну, прыязджала, маю на увазе. Не. Гэта неяк няправільна. Окей. Не заходзь. Яшчэ пагляджу. Вітанкі. І што, як табе? Hats off to Demoiselle Lenny for managing all by herself. Я амаль нічога пра яе не памятаю. Я памятаю, што... Ну, я яе прачытала перад экзаменамі, таму яна ў мяне захавалася у той памяці, якая працуе шмат. Яна ў мяне у кароткатэрміновай памяці захавалася, каб я магла на іспыце ўсё адказаць. У мяне было пытанне па ману. Вось, я адказала. Все было ок, але я праз, напэўна, менш чым месяц я забылася ўсе падрабязнасці гэтай кнігі. Мабыць, яна сапраўды жудасная. Але я не памятаю. Калі я не памыляюся, то там сэнс у тым, што праз
завею ці нешта такое, на гары засталіся чалікі, філосафы ці нешта такое. Я не памятаю. Ці гэта іншая ягоная кніга? Austere. Looks like a storage room. О, нешта It's гарыць. cold in here. Somebody's been smoking. A client, maybe? Unless Lenny likes to sneak a smoke. Напаліць паціху сабе. Добра. So that's the painting Dana told Lenny's father to buy. Not bad. And similar in style to my painting. Wonder what the others were like. А, гэта атрымліваецца, што мы параілі, калі былі ў 37-м, набыць гэта. Ясна. There. But who could have left it open? Тут хтосьці быў. Слухайце, гэта, магчыма, вось той дэтэктыў, які нас шукае. Ён мусіць паліць, і ён адчыніў вакно, таму што як гэтая пані магла яго адчыніць, таму што яна у гэтым... Austere. Looks like a storage room. У фатэлі гэтым на калёсах. А, так, санаторый. Добра, я памятаю, там было штосьці пра санаторый. It must be a lot of work keeping this place going. Hats off to Але the я woman вось Lenny for шчыра. managing all by herself. Просто, нешта нібыта ў галаве ідзе рэакцыя пазнавання, але апроч таго нічога больш. Блін. Ось цяпер сюды зайсці. This must be Lenny's room. Ага, гэта пакой Not sure гэтай I'm пані. allowed in here, really. О. Ясно. Это што? Keep your Ікона. servant also from willful sins. May they not rule over me. Then I will be Заўтра першы blameless, Сімсу Раліфа? innocent of great transgression. Сур'ёзна? Sweet. А? Photos of the refuge. Ага. Looks like they're arranged by time period. Ага, гэта фотаздымкі гэтага месца, яны сартыраваныя па храналагічна. There are no photos of the occupation of Vaughan by the brown shadow. I guess that corresponds to when Lenny and her father had to leave the refuge. Няма ніякіх здымкаў падчас акупацыі, таму мусіць быць гэтая пані, ейны бацька мусілі сысці адсюль. These date from Oh, гэта before час. the war. There's even one from the summer when Dana worked at the refuge. Так, і адзін са здымкаў... А, вось, 36-й і 37-й. Гэта здымак з таго часу, як тут працавала Дана. То бок дзяўчына, якую мы шукаем. Што у нас тут?
This series ends at Ага, гэта 2002, канец, 3 years 2002. ago, when I began my journey with Oscar and Hans's train. Ага. Апошні здымак у 2002 годзе, якраз тады, калі яна, то бок Кейт, пачалася ўся гэтая гісторыя з Гансам і цягніком. 2002, 3 years ago, when I began my journey with Калі яна Oscar вось and пачала Hans's сваю train. вандроўку з Оскарам у Гансавым цягніком. Ну, гэта не зусім гансавы цягнік, гэта цягнік ягонай сястры, які яна пабудавала, каб прыехаць да яго. Коцікі! Коцікі! Вы бачыце коцікаў тут? А? А? Коцікі! О, полароиды. All these photos go up to the 80s, including my date of birth. Ага. Нават сярод гэтых здымкаў ёсць All these photos go up to the 80s, including my date of birth. Ці здымкі ўсе ідуць да 80-х, той час, калі яна нарадзілася. Всё? Усё паглядзелі, атрымліваецца? Усё? Гэта ўсё? This series ends at 2002, Ну гэта цікавае 3 years ago, супадзенне, when I што began my journey with Oscar and Hans's train. пачынаецца ўсё. Добра, 46-ю, так. 37-м, 36-м пачынаецца, заканчваецца ў 2002. 37-м пачынаецца гісторыя Даны, а ў 2002 пачынаецца гісторыя Кейт. О, Pretty аўтамат! impressive. Obviously helps Lenny get up and about. Ага, гэта ейны дапаможнік, каб падняцца з ложку. Ганс атрымаў спадчыну? Што? She's still sitting there, watching. Wonder what she's thinking about. Яшчэ сядзіць, глядзіць. Окей. Нібыта мы тут мусім нешта файнае знайсці, але тут ніякай інфармацыі я не знайшла. Важнай. Добра. Ну, можна і так сказаць. Проста гэта цягнік, які менавіта ён спраектаваў для сястры, таму неяк дзіўна казаць, што гэта вось цягнік Ганса. Гэта цягнік Ганса, калі казаць, хто яго прыдумаў. Але неяк непрыемна, што Ганну выключаюць з гісторыі проста. Яна таксама вельмі важная дзеючая асоба, нягледзячы на тое, што яе ў гульні, ну вось, жывой мы не бачым ніколі, але яна ўсё адно вельмі важная тут. Я бачу, тут ёсць рычаг. Яго трэба, напэўна, ім нешта зрабіць. Тут нічога няма. Ну, месца, канешне, класнае. Ага, Томаса Мана мы ўжо паглядзелі. Вось, кутыгі цудоўна на геймпадзе адчуваюцца. Тут пытанне ў зера. І хадзіць цяжка.
О. Гэта для кінастужкі Take-up reel. штука. Like the ones used on old cinema projectors. О, мы ж можам дзённік яшчэ глядзець. Що у нас тут документы, здымкі. Добра, гэта мы глядзелі. Ну, добра, хадзіць нязручна. Пераключаюся на мыш. Так, цяпер трэба даследаваць, што ў нас тут ёсць. Напэўна. О! Некія дакументы. У 45-м годзе. О! Паважаны Гер Густаў Рэнер з Регарту Эрлетер. Карацей, яму адказваць на ліст, і фабрыка Фаральбергаў будзе з вялікай ласкай дапаможа вашай дачцы Лені пасля трагічных івентаў, якія прывялі да ейнай інваліднасці. Ага. І мой бацька і мой брат Ганс і мой бацька і мой брат Ганс былі б настолькі б таксама шанавалі б яе адвагу, якую яна праявіла падчас гэтых цяжкіх гадоў. Добра, я зразумела. Яна нешта класнае зрабіла падчас вайны, і праз гэта яна страціла магчымасць хадзіць. Ага. Вось яны рэальна на фабрыцы Фаральбергаў зрабілі для яе ўсё, што звязана з даступнасцю, то бок, напэўна, і фатэль зрабілі, і вось абсталяванне для гэтай хаты. І падпісана Ганнай Фаральберг. Добра, вось я толькі пачала трындзець на тое, што гульня выкрэслівае з гісторыі Ганну Фаральберг. Добра. Окей. Ганна Фаральберг ёсць. Ага. Усялякія чарцяжы механізмаў для паляпшэння гэтай хаты. Гэта чарцяжы для фатэля. То бок гэта ўсё сабраў ейны бацька, але чарцяжы даслалі Фаральбергі. Ну, Ганна, то бок. I must remember to ask Lenny about it. У яе медаль. Ёй далі медаль за адвагу. За тое, што яна удзельнічала в супраціве. Атрымліваецца, што яна была часткай гэтага так званага So much going супраціву. on in these mountains. Now and before. But I'd better get back on track, or I'll end up renting a room from Demoiselle Lenny and explore the area for weeks. Капец, вы таксама гэта чуеце?
Don't Гуки. want to break my neck, thank you Гуки very much. доти. Нейкая жесть адбываецца там. Страшна пытацца. О, мусіць быць вось гэта апошні куфар на ўзроўні 100% усе сакрэцікі тут. О, тут яшчэ падняцца можна ці як? Don't want to break my neck, thank you very much. Ясна, яна не хоча зламаць шыю. Ну, там хутчэй за ўсё гэтаксама This рэакцыя. must be Yunta's coffer, the one Lenny spoke about. Ага. Гэта кофр. Куфар. Ясна. Лол. Тое, пра што казала гэтая пані. Ясна. І як тебе рухаць? Стойце. Гэта ўсё? Ці мусіць нешта іншае трэба зрабіць? Ну, я разумею, што іх трэба рухаць, каб атрымаліся горы. Неяк. Як цябе рухаць? Гэта ўсё? Мне проста падаецца, што яно вось мусіць быць гарызантальна, але я чамусьці не магу варушыць. Мабыць, гэта трэба нейкім чынам штосьці яшчэ зрабіць. Тут така... Ага, бачу. Гэта, напэўна, малюнак, які мусіць атрымацца. Ага. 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 О, боже, складана. Зразумела. Ну вось на геймпадзе вось такія штукі, ведаеце, ёсць адчуванне пэўнае тактыльнасці ад таго, што ты робіш, таму што геймпад трошкі вібруе ў некаторых месцах. Адчуваецца значна больш прыемна гэтыя вось прасторавыя пазлы вырашаць менавіта на геймпадзе, на мышцы яно неяк не ок. Але ўсё астатняе, ну вось яшчэ QTE, ўсё астатняе гэта крынж. Так, вось я склала. Ну, не, напэўна, іх таксама неяк трэба па-спрытнаму, ці не? Магчыма. То бок альбо так, тут няма напаловы. Ну, я думаю, што яны ўсе мусяць быць у адным стане. Напэўна. Добра. Спадзяюся, што так. Ёсць куфар. Ці можна іх дастаць? Мне здаецца, што не. Не, іх нельга дастаць. Не, толькі рухаць. Вось яшчэ тут ёсць. Ну тут... Што ты такое? Ага. Трэба скласці выяву. Зразумела. Уф.
Ну вось гэта нібыта амаль што. Так. Гэта, ага. О, падобна. О, не. Пец, ну і прыстасаванне, канешне. Тут вось ёсць рысачка і вось рысачка, трэба нешта з імі. Ну вось гэта прышпільна, таму што мне зараз вібруе геймпад і ну вось ёсць некая аддача ад дзеяння. Я адчуваю, што я нешта раблю. Гэта класна, але ўсё астатняе гэта гамон. Ну вось нібыта тут гэтая рысачка працягваецца, але мне неяк не падабаецца ўсё адно. Нейкі крынж. Добра. Так, ён сапраўды знік. Сумуеш, я магу вярнуць. Вось гэта мне штука падабаецца, вось гэта мне не падабаецца. Чаму няма ніякага гуку, які б мне дазволіў зразумець, што я ўсё зрабіла правільна? Блін. Ўсё. Вось тутака. Вось гэта правільна, гэта правільна. Гэта няправільна, напэўна. Не дарма мы на гэтыя горы глядзелі столькі разоў. Што тут мусіць быць, я не разумею. Неяк недастаткова празрыста для мяне. Напэўна, вось ну вось тут малюнак супадае, я, напэўна, так і пакіну. Вітанкі, вітанкі. Шчыра не сумуеш? Ну, окей. Вітанкі не былі. Ну, спадзяюся, што тут цяпер ёсць лепш стала. Не? Блін, а як? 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 Калі я не магу рухаць. Нібыта нешта захрасла, я не разумею. Ну вось тут я лічу, што ўсё правільна. Мабыць, там неправільна. Блін, да што? Нібыта ўсё вісіць трошкі. Чакайце. Як мне не падабаецца. Як яно можа вісець на такім кампухтары? Каточкаў не ў гэтай гульні. Вось гэта штука нібыта няправільна выглядае. І гэта нібыта не да месца. Ці можна месцамі іх мяняць? Вось што мяне цікаве. Можа і можна, а можа і нельга. Так. Нарэшце, першы за гульню складаны пазл, дзе я не ведаю, чаго рабіць. Альбо я занадта мала спунькала, і цяпер гэта адбіваецца. Блін. Што тут зрабіць? Вось гэта ўнізе рэч мяне насцярожвае. 100% трэба штосьці зрабіць з ёй. Вось гэта рэферэнс мусіць быць. Ці не.
Я просто не ведаю, як памяняць месцамі. Выглядае, нібыта іх трэба памяняць месцамі, але як? Я вось магу рухаць толькі так і так. Ой, до нас яшчэ чалавечак долучыўся. Так. Островак, напэўна, Островак 89, спадзяюся, правильно прачытала. Вітанкі ў каціным клубе, спадзяюся, тебе тут спадабаецца. Напэўна, проста пасунуць крыху трэба, каб яны склалі нармальную карцінку, няхай не цалкам. Проста разумееш, чым прычына? Я магу іх пасунуць толькі так ці вось так. Няма, мабыць, на мышцы можна. Мабыць, на мышцы можна. Не, вось бачыце, няма пасярэдзіне. Я не магу іх знову пакруціць уніз, каб яны сталі ў пазы, як гэта было па змоўчанні. То бок, штосьці трэба зрабіць, але што? Мабыць, іх тут пакінуць. Вось гэтая штука, яна выглядае, нібыта яна тут належыць. Тут незразумела. Вось тут нібыта акей. Тут, напэўна, не. А! Добра. Ха-ха! Добра. Трэба было больш стратэгічна, сапраўды, падысці. Нормально. Разабраліся, божухна. О, вось мы разблакавалі одну штуку. Цяпер нам трэба зрабіць з гэтага боку. Значыць, тут мы не адблакавалі. Не зрабілі ўсё правільна. Добра. Я думала, што вось тутака я ўжо ўсё зрабіла ідэальна. Ну вось тут я лічу ўсё акей. Тут таксама мусіць быць акей. Конт гэтага я не ўпэўнена, а тут я лічу таксама, што ўсё ідэальна. Давайте круціць. Ведаю. Круцім далей гэта. Я буду скаміць, я буду трошачкі падкручваць і глядзець, ці акей. Бо я не ведаю, што тут рабіць. Я была ўпэўненая, што тое, што я накруціла, гэта ўжо тое, што і мусіць быць. Кшталту вось гэтая цёмна-зялёная штука, яна супадае. Ну, блін. Вось, всё. Тут нічога больш не трэба рабіць. Мне здаецца, злева раней было лепей, правы ніжні кружочак супадаў па дрэве. Вось. А дзе тады? Хіба яно не мусіць аўтаматам спрацаваць, калі ўсё правільна? Так. Таму ўсё няправільна. Просто няма некага гуку. Ва ўсялякім разе я нічога не чую, чтобы сцвярджала, што я вось зараз правільна, карацей, што я правільна зрабіла. Не. Тут, мне здаецца, 0 варыянтаў, акрамя вось гэтага падыходзіць. Ну, плюс тут яшчэ, вось, бачыце, супадае малюначак. Мабыць, гэтае няправільна. Ну, неяк яно не так выглядае. Штосьці тут не тое. Ну, вось, добра. Зараз я бачу гэту рысачку. Там была рысачка, верніце рысачку. Не, яна не сумяшчаецца неяк. Не, ну, глядзіце, во, рысачкі ёсць. І вось тут рысачка нібыта супадае. Не, я вяртаю. Тут все правильно, давайте тут глядзець тады. Ну тут няма рысачкі, дарэчы.
Холера. Ну, ось тут нема рисочки, яна цягнецца, нібыта нікуди. Дайте ще погляджу, што ёсць за варыянты. Не, тут нема рисочек, тут докладно... Не, о! Ось так у нас було. Добре. Ці ні? Я нібито всі варіанти уже поспробувала. О! Пф. Добре, тут мишки попростій. Воно все одно не стає ідеально туди, куди я хочу. Але... Ну, во... Не ведаю. Ад гэтай рысачкі ідзе? Але агульным не мае сэнсу нібыта. Вот так. Мне здаецца, так правильно. Вось тут супадае. Мабыць, тут няправільна. Таму што яно нічога не робіць. Мабыць, трэба яшчэ дзесьці штосьці націснуць, каб яно спрацавала. Не ведаю. Знову на гэта не. Сюды не націскаецца болей. Не, відаць, ўсё ж такі не дарабіла. Окей, я думаю, што адзінае, у чым я не ўпэўненая, вось гэтая частка. Таму давайте буду яе вярцець. Ця яна мне падабаецца, тым не меней, магчыма, можна лепш. Найс. Ну, спадзяюся, што там нешта крутое. А то я ўжо так напружвалася. Дзякуй за падказкі. Всё, класна. Можна цяпер гэта міксаваць. Ей, нармальна міксуем цяпер усё. Як яно ўсё скрыпіць, чуеце? Капец. Для мне падабаецца, вось, ведаеце, у гэтым сапраўды ёсць гэты дух старой гульні, ну, арыгінальнай дылогі, што ўсё такое скрыпіць, пярдзіць, трэба нейкія механізмы высвятляць, што як робіць. Now it shows the view from the terrace. Ага. А що тут робить? Ага. Ага. Угу. Вінчик. Ну, тепер нам треба зрозуміти, чого туди малювати. Я думаю, что нам... так, там 3 лічби і 3 лічби. Там трохлічбове. Атрымліваецца... Нам трэба знайсці штосьці на 3 лічбы. Пробачце. Неяк. Ну, аказалось, што стрым будзе сплючы, невыспаны. Сёння жудасна не выспалася. Бо позна лягла. Учора святкавалі дзень нараджэння Краша. А уранку на працу. Таму я трошки у ноль сплючы. Ну, напэўна. Напэўна, лепш на 3 лічбы, чым на 3 літры. Хаця, вось ведаеш, слухай, ведаеш, Хэтхампер, я подумала, не.
Тому що у мяне 342, здаецца. Ну, 342 артыкул, тому я не магу сказаць, што ўсе 3 лічбы гэта лепш, чым 3 літары. Я лепш на гык бы схадзіла, чым па 342 другім. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Не, ну мы можем, конечно, паспрабаваць 1, 2, 3, 1, 2, 3. Давай глядзець. О! О, як яно прыемна. Вы чуеце, як яно прыемна стрыкоча? А? Найс. Послухайте. Ну, з геймпада гэта сапраўды файна адчуваецца, тому што я таксама вось я кручу наверх. І я магу кантраляваць хуткасць, ну, прышпільна. Таночки, таночки. Геніяльная сістэма не спрацавала. Не 1, 2, 3, 1, 2, 3. Можна 1, 2, 3, 3, 2, 1, але я не думаю, што гэта спрацуе. О, я прыдумала, магчыма, гэта каардынаты. Дзе наш дзённік? Шестьдесят 3, 127. Во, напэўна, трэба паглядзець, што там за часткі гары і ўвесці каардынаты, якія суадносны. То бок вось тут гэты іклы своеасаблівыя. Трэба паглядзець, што па іклах. Во. Devil's Pass. Не сюды. Ось, 108. Ужо нафоталі ўсё. Ужо ўсё гатовае. Ну, калі гэта не спрацавае. Добра, і цяпер, ну, вось гэта частка, не ведаю. А, вось яна. 72, блін. Туды не сыходзіцца. Ну, туды можа 0,72. Добра. Ну, спадзяюся, бо гэта моя зараз адзіная стратэгія вырашэння. Є! Разумница. Найс. Вітанки, логотип Фаральбергова. Ля. Сама здогадалася. Место для ключика. Ось, дзяку Богу, з гэтым я ўжо ведаю, што рабіць. Гэй. Давай. Оба. I'll need a key to open it. Нічога, знойдзем, гэта ўжо менш з нашых праблемаў. О, дзённік. Мусіць быць. Нам трэба знайсці... Мы прыйшлі па ліст, я зразумела. Яшчэ... Vaughan Refuge, 1937. Ага. Yunta's films, taken during the summer Dana worked here.
Гэта здымкі, які зрабіла вось тая пані, якраз тым летам, калі тут Дана працавала. О! This one says Lenny director. So I guess Lenny did get to make her film after all. У Лені атрымалася зарэжысіраваць нешта. То бок гэта маленькі фільм. Гэта міла. A film developing company. They probably developed Yunta's films and sent them back once they were done. То бок яна адправіла потым тое, што яна зняла, і ёй даслалі ўжо стужку гатовую, якую можна праглядзець. No doubt Yunta must have written this. Summer 1937. The year Dana worked here. Let's see. I filled my last diary last night. Ordered another one, but still waiting for supplies to be delivered to the refuge. Using an old envelope in the meantime. Today invited Dana for a chat after her shift. Мені все поглядзелі. Ну, добра. У нас знову флешбэк. Ой, Маркі! Вітанкі, Маркі. Так. Дякую вялікі за расцяжку. Расцяжка у нас сёння спецыфічная. Таму што рука. Зараз. Так, улом гэта рабіць, таму што гэта балюча і складана. Так, давайте. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Жесть. Як же гэта проста рабіць здаровай рукой кшталту? А гэта складана, капец. Добренька, добренька, палуркай, файнага табе лурку. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Гэта блуза. Гэта не сукенка. Но мяне першы раз, напэўна, атрымалася яе больш-менш застайліць. I've never seen him so smitten. Thanks for popping up, Dana. How did the shift go? Fine, same as usual. Just finishing up Дякую. here, then I'll make us a nice cup of tea. Wow, that looks futuristic. What is it? Ah, that little baby is my viewer. That's why it goes in the coffer. What does it do? I use it to put together and edit the rushes. The what? Rushes. In other words, the strips of unedited footage. I've finished today's selection, so be a dear and put it in the coffer, would you? I would if I knew how. Oh, just turn the key in the lock. Можна свапацца між часам? Вау! Гэта прышпільна. Гэта нагадвае, боже, як гэта гульня называецца. Ёсць адзін не квест ад Double Fine. Вельмі класны, дзе можна свапацца між персонажамі. Добра, блин, круто. Может быть. Клас. Атрымліваецца, што Кейт, дзякуючы дакументу, які яна знайшла, то бок яна знайшла дзённік. Ну, замест дзённіка гэтая жанчына пісала на паперцы вось ад ліста на канверце. Вось.
І праз гэта Кейт можа вось чытаць ейныя запісы, нібыта перасоўвацца у часе. Блін. Гэта раз'ёбная ідэя, я лічу. Ачмурэнна. Мне дуже падабаецца. Кстати, я зараз пагляджу, што гэта за гульня, таму што ў мяне верціцца на языке, я не магу успомніць. Я хочу успомніць. Broken Age. Яна называецца, вельмі файная гульня. І цікава, ці хтосьці пра яе яшчэ чуў. Зараз давайте я у краме Steam вам яе покажу. Listen, I'd like to tell you А? a story. A story of another person your age, a young girl. She wanted to live a normal life, but she Тут, was карацей, chosen. She was honored with a special duty. Some people would call it a дзве sacrifice. гісторыі ідуць What she паралельна didn't realize адна at the адной. time was that it was a Гісторыя great хлопчыка, honor. які жыве на футурыстычным караблі, While you've been drifting through the і universe, гісторыя дзяўчыны, I якая жыве ў вёсцы. war, І незразумела ўвогуле Mud Chandra will destroy нічога, this ты па village, сюжэце killing your family. высвятляеш. We fought the monster instead of feeding it. You're a dangerous girl, Vela. Something tells me we don't even Што іх know можа звязваць, What is this place? ці наадварот, Tell us where our daughter is. I'm sick у of якіх being a prisoner таймлайнах on яны this ship. знаходзяцца. Вельмі We have to save класная her. гульня. Shay, where are you going? Я нават думала яе перапрайсці на стрыменні. I found Але something яна to prove складаная, about таму you. што вось гэта квест, Me? ведаеце, квест From the у старым сэнсе, вось у сэнсе вось алдовым кшталту ты не разумееш, што рабіць. Вітаночки, вітаночки, Інгріралів, вітанки, вітаю кацянятки са скринки Інгріраліфа, вітаю на стрімі. Як пострімілі, чаго рабілі? Вітанки, вітанки, є, рейдери у чаті адзначаюцца нарэшце, ура, ура, дзякуй, Twitch. Вось, карацей, якая гульня. Мабыць, я яе пастрымлю, але кажу, яна складаная, капцы проста. У тым сэнсе, што вельмі нетрывіяльныя вырашэнні у ейных задач. Вось. Вось такое. І зараз мне нагадвае, шчыра кажучы, таму што тут таксама атрымліваецца два паралельныя таймлайны адбываюцца, якія насамрэч дужа звязаныя між сабой пэўным чынам. Прышпільна. The Lone Dark. Успомніла, бачыла, што у вас штосьці гуляеце. Looks like I'm out of options for now. I should check on what Dana did in 1937 while she was here. It might show me a way to open the coffer. Блін, кайфова! Ага, гэтая штука, бачыце? Ён адчыняецца яшчэ больш... Бачыце? Гэта ачмурэна. Добра, я хачу яшчэ даследаваць, што тут было напісана. Looks like she didn't note down the end of her meeting with Dana. But it might still contain the info I need to open the coffer. То бок тут не напісана да канца, чым скончылася іхняя размова. Блін, гэта ачмурэнна. Не, ну... Хочацца гуляцца і гуляцца такім чынам. Мне яшчэ падабаецца, ведаеце, гук перасоўвання ў гэтым часе, гэта гук механізмаў. Чуеце? І гадзіннікі, гэтыя шасцяронкі, вось, ведаеце, вось гэты, спачатку гэта
рух гадзінніка, а потым вось гэты гук больш такі маленькі, дробны, гэта гук, з якім пераводзяць гадзіннік. То бок, калі... Добра, я не буду зараз, напэўна, тлумачыць. Напэўна, сярод маіх гледачоў усе такія дзяды, якія трымалі ў руках механічныя гадзіннікі. Ці не дзеды, а проста багатыя людзі, якія сабе зараз гэта могуць дазволіць, што іх трэба ось з дапамогай круцілкі такой заводзіць і налажваць. Блін, класна. Вось успомніла і так ностальгічна падумалася. У мяне быў калісьці механічны Did you гадзіннік. take the photos of the athletes? You're not often lonely then. Well, look at our sweet little waitress. Doesn't she have a saucy mind? It's called art, dear. My work aims to explore every facet of youth and the vitality of bodies. I bet it does. Як яны цыкалі. Так, цыкалі яны, канешне, жудасна, але мне проста падабалася мой гадзіннічак, ён быў у выглядзе кветачкі такой, кругленькі, з ружовымі пялёсткамі вакол. Ён такі быў маленечкі, ружовенькі, вельмі мілы. Вось. Я нават не памятаю, што з ім сталася, куды ён падзеўся. Ён мне дуже падабаўся. Магчыма, у пэўны момант я перастала яго насіць, таму што ён падаваўся занадта дзявочым і дзіцячым, а ў мяне быў перыяд, калі я рабіла выгляд, што мне не падабаецца ружовая, таму што гэта ўвогуле для маленькіх дзяўчынак, і ўвогуле я не такая, як усе астатнія дзяўчаты, я лепш за іх усіх, і мне ружовая не так ужо і падабаецца. Трошкі крынж. Лучш для багатых. Ну, так, я думаю, што для багатых. Калі я жыла ў Беларусі, я сабе, напэўна, лучш дазволіць не магла. Таму не. Дакладна, для багатых. Ёсць механічны гадзіннік, я хачу яго выкінуць, бо ўсе гады сваёй працы ён быў толькі жору батарэйкі, а зараз не працуе. І што, ён проста... Пачакай, ён механічны, але... Oh, that's easy. Especially when you know a few Але на generous батарейках? patrons of the arts, dear. Ага. Так, механічны вось, тру-механічныя гадзіннікі, іх трэба заводзіць, то бок тая самая круцілка, якая дапамагае гадзіннік наладжваць, ты, калі круціш у іншы адваротны бок, то ты... Не, нават не так. Мне здаецца, гэтая круцілка, яе трэба трошкі дастаць, потым заводзіць, потым знову ляснуць, і тады яно круціцца. І калі гадзіннік спыняецца, то тады ты проста мусіш дастаць, завесці, ну і падкруціць яго, калі ўжо ты лох і забыўся яго падкруціць своечасова, і цяпер у цябе гадзіннік, ну, спыніўся. Той, што на сцяну вешаць. О! Так, ён аналагавы атрымліваецца. Гэта розныя рэчы. Вось, ведаеце, вось цікава, а гадзіннікі лучша, ці яны працуюць вось як тру-механічныя гадзіннікі, ці яны працуюць як гадзіннікі на батарэйках? Проста вось, ведаеце, я час ад часу думаю пра тое, што я не ведаю, мабыць, я проста пэўны час всялякіх постапакаліпсісаў наглядзелася, наслухалася, начыталася, у тым сэнсе, што час ад часу мне з'яўляецца панічная думка пра тое, што, блін, вось мы прызвычаіваемся настолькі да лічбавых рэчаў і электронных, што калі гэта знянацку прападзе, то у нас мы будзем не абсалютна карацей бездапаможныя ў пэўным сэнсе. І праз гэта я такая думаю, блін, трэба механічны гадзіннік, каб я ведала час, таму што калі электрычнасці знянацку не будзе, то вось гэты гадзіннік мне нічога не дасць.
Існуюць гадзільнікі з аўтазаводам. Сур'ёзна? А гэта як? Хочаш як мага хутчэй адвыкнуць ад інтэрнэту? Інтэрнэт файны. Ён, канешне, шмат негатыву ў сябе нясе, не Did you толькі take this picture? Of course. не толькі праз срачы, увогуле праз тое, што ён трошкі знішчае нашы патэрны паводзінаў і сацыяльныя стасункі. В прынцыпе, шмат чаго, ну, але гэта вельмі зручная рэч. Без інтэрнэту ты мяне глядзець не зможаш, Хэтхампер, ці гэтага жыцця ты хочаш. А друга рукі? Гэта адкрыццё для мяне, гэта багатыя нейкія. Во, Хэтхампер, давай размаўляць як дарослыя людзі. Што будзеш садзіць на агародзе ў гэтым годзе? Давай. У каго ёсць агарод, раскажыце мне. Oh, it was a commission. Lucky, really. Right place, right time kind of thing. Of course, I jumped at the chance because it meant I could film Leon in action at last. And Herr Hurst, what's he doing with the Origin expedition? Unfortunately, all scientific expeditions sponsored by the Brown Shadow come with a chaperone like him. There to make sure their funds are used as they see fit. In other words, that there is no divergence with regards to their ideology. Відавочна бульбу, ну акрамя бульбы ты што-небудзь садзіш? Не кажы, што ты морквы там не садзіш ці кабачкі. Я не паверу. Я разумею, што ты можаш не садзіць, напрыклад, памідоры, таму што памідоры садзіць, там жа трэба яшчэ расаду, яшчэ з гэтай расадай маецца, ці купляць ужо гатовую расаду, там яшчэ трэба пільнаваць гэтыя памідоры, і ўсё такое, ўсё астатняе амаль падзажана. Ну так скажы, што ў цябе ў гэтым годзе, таму што штогод ва ўсіх трошкі рознае, відавочна, таму давай, распавядзі мне, я хачу ведаць. У каго яшчэ ёсць агарод, я таксама хачу ведаць. Такі быў, проста механічны, але з батарэйкамі. Ха! Блін, цікава. Я думала, што механічныя, яны вось менавіта тыя, якія заводзяцца. Гарбузікі. Гарбузікі, гэта цудоўна. Шашлыкі. Шашлыкі будзеш садзіць 1 мая, атрымліваецца, так? І не падпісана, добра. How did you and Leon get together? I mean, how did you... We're just friends, if that's what you want to know. Буракі, морква, цибуля, горох, кукуруза, чеснок. Найс. Зараз, цяпер новы ўзровень пытанняў. А што за сорт морквы? Огуркі. Што за сорт огуркоў? А што за буракі? А што, пачакай, а рэдзькі не будзе? Рэдзька? Вось топ. Я вельмі раю, ёсць... Рэдзька, яна называецца ільдзінка, ці нешта такое, яна белая, і калі яе есць свежая, ну вось маладой, яна вельмі такая салодзенькая, хаця і рэдзька звычайная такая салодзенькая, у прынцыпе. Вось косплею Рудзі на твічы, пакуль Рудзі няма, у нас будзе дзядоўскі ток. Вось часнок топ. Пачакай, кукуруза ў цябе расце кукуруза? Гарох, дарэчы, таксама файн. Бульба якая. І бульба якая. Ну, у бульбе я не так шару. Трэба ў маці пытацца, яна ўсё купляе, толькі саджу. Вось мне цікава, яшчэ у мяне пытанне. Наконт морквы. Добра, і агуркоў. У агуркоў вы таксама купляеце такое насенне, якое у, ну, нібыта капсулкі выглядае, такія белыя з карацей, з вітамінчыкамі вакол, ці звычайныя. І ці купляеце такое для морквы, таму што веду, морква часцей за ўсё, яна такая дробненькімі насёнамі, насеннем, вось. Але па ходзе ёсць яшчэ такі вось беленькія. Не шмат, але расце, ну гэта таксама файна. У мяне, здаецца, мы таксама садзілі кукурузу, але яна нейкая
не дуже файна атрымлівалася, ды і з калгаснага полю больш смачная. Here Gustav's radio. Looks like he customized it, probably to compensate for the wave disturbance due to the mountains. Мармела таксама пасаджу, ну ты Here гаспадар. Gustav's radio. Looks like he customized it, probably to compensate for the wave disturbance due to the mountains. Пришпільна. Ну, так. Яна вось реально смачна, вось здавалася б. Хацела б сказаць, што, блін, ну у нас просто клімат не той, але клімат жа той і расце на калгасным полі, а у нас чамусьці не, ну, расце, але яна, ну, не такая, не топчык. Вось смачна, калі ты яе сам здабыў. Потым такі прыходзіш, усё, задаволены жыццём. Адразу можна кінуць у каструлю вось гэтую здаравенную, туды, ну, памыць, вядома, пачысціць, памыць і ляснуць туды гэтую кукурузу, солечкай пасыпаць. І яна там варыцца, потым заварылася. Ай, у мяне ажно сліна цячэ. Як я хачу кукурузкі цяпер. Угнаенне. Магчыма, сапраўды справа ва ўгнаеннях. О! Вось ключ к Фаральбергу. The key Yunta asked me to hide. Ага! Dana, be a darling and put the key somewhere safe. You can't be too careful with these mountain people, especially with that little Lenny sniffing around my equipment all the time. Ага, атрымліваецца, яна схавае. Я не буду паліць дзяўчыну. Where do you normally put it? I have a little hiding place. Таму што over гэтая there. жанчына працуе з КДБшнікам, я ёй нічога казаць не буду. Так. Is this where you want me to put the key? Yes, there's a dear. It's a handy hiding place. Who made it? Oh, Herr Gustav. He knows only too well. Вспомню, that уже some месяц, customers have як their little ёсць secrets, уласна you know. рэдыска. Найс! О! Так, я бачыла чыўку. Дык які рэдыс? Вось гэты чырвоненькі, ружовенькі, ці беленькі. Ён яшчэ, мне здаецца, ці гэта морква, здаецца, ёсць такая жоўценькая больш. І вось рэдыс беленькі ў салаціках, проста белісіма. Галоўнае есці, чыста пакуль яна маладая. Чырвоненькая таксама файна. Пачакай, а буракоў няма, атрымліваецца. Не асуджаю, буракі такое, лепш морква. Морквы яе дакладна, яна прарасце, яна абсалютна непатрабавальная. Гэта трэба, мне здаецца, гэта трэба, каб яшчэ пастарацца, каб морква не вырасла. Сэнс садзіць, калі можна спіздзіць. Ну, садзіць, ну, гэта бяспечна, разумееш? Я не люблю парушаць закон. Вось, таму, вядома, мне не падабалася піздзіць. Смачна было, канешне, я не магу адмовіць, але мне страшна было заўсёды. Вось. Але ўсе так рабілі, і мне ўжо неяк, ну, ўжо добра. Можна пайсці тусоўкай і набраць. Всё, хаваем. Гэта атрымліваецца тут хованка стандартная. А шо? Ага. О. Just need to finish preparing for the filming tomorrow, then we can chat away to our heart's content. If you could just fetch me всё, a new пробач, roll не of film from зауважила. the dark room, then we're done. Так. Супер. Ты цалкам укамплектавана, атрымліваецца. А шо ў садзе? У школе быў хлопец з прозвішчам Бурак. Напэўна, яму не пашанцавала, таму што калі вось такое прозвішча, ну, то гэта дужа складана. Што ўсе будуць дражніцца. О,
О. Ну, гэта Юнта прыгожа, канешне, жэсць. Навошта нам гэты Нейтан Дрейк? Мой дзед вельмі шоргаў нагамі, таму уся вёска чула, калі ён хадзіў ездзіць. Ну, спачуваю дзеду, канешне, гэта жэсць. Нязручная, дуже нязручная. Ага. Impossible. Ага. Треба This is where прибрати. Yunta's bed used to be, which means her secret stash can't be far. Ну, ось тут мусить бути, але... А, ось тут. Так. Ага. Поехали. Get away! Пацучок. Гэта мае... Прывітанне ад магільшчыка. Yunta's coffer key. Найс. Цудоўна, мы знайшлі ключик ад куфра. Яшчэ можем паговорыць? А, не. Мы дасягнулі The конца. end of Yunta's notes. Impossible to know what happened next. But maybe I can figure out how to open the coffer from what I've read. У школе из палки-копалки смеялись тому, что детей. Мне дагэтуль смешно про палку-копалку. Я не буду выбачаться. Палка-копалка у носика выралка. Стоп, яна насамрэч кліча куфрам у гульні. Так, я звяртала на гэта увагу. Карацей, гэта, карацей, напэўна, мусіць слова таксама германскага паходжання. І я вось сказала куфар, яна сказала кофар, і я такая: ха! То бок гэта куфар, вось яно, а? У всякім разе, у беларускай мове ж даволі шмат словаў нямецкага паходжання. Напрыклад, гузік ці дах, таму няма чаму здзіўляцца, але дзіўна, ўсё адно. Вельмі зручна для нас. Амаль пераклад на беларускую, ха-ха. Ці шляхта. О! Where can I find the combination for the mechanism? Вы гоніце! Яшчэ адна камбінацыя. Добра, а якія будуць варыянты? Дрэўца, кветка... Ага. Мабыць, тутака? Ну, наўрад ці, канешне. Гэта наратыўна нелагічна. Шуфлядка, так. Лепей палка-стралялка, як казаў Эш з злавесных мертвяках. Ну, можа быць. Ялінка і каза, адказ каляды. Ну, так, атрымліваецца, што так. А не, не туды. Так, мабыць, тутака намалявана.
Не. Тут таке? Ні. Ні, тут так само нема. Ну, треба подаследувати, я думаю. Тут таке, мабуть, йоніки підказки. Ой, вітанки, Шаграель, вітанки, Фоксі, вітанки. Мені так подобається гэта емотка з собакам, які... there's more for me to do here. Добре. Так, обожаю гэты момент у квестах, калі такія ля, а що робіць? О! Тут, ну тут нічого не будзе. Але, мабуть, будзе... Не, тут ліст ад Ганны. Віталіся... Треба больш спаць, я зразумела. Так, ти був на початку стріма, я вспомнила. Ну тут нічого не мусить уже бути. Будеш хутка їсти? Що будеш їсти? Так, я на ураці гэта файна, што запыталася пра гэта. Я сёння ела, я нормально поела. У нас яшчэ засталася піца ад учора. Я аб'елася, абжэрлася жесть. Але нешта, конечно, я думаю, што калі там хэтхампер есці бульбачку смажаную, я, конечно, памру. Тварог з чаем, ну добра, гэта не так смачна. Можно пережить. Капец, Кейт, подкажи. Я дурненькая. Добре, напевно, варто просто покрутить гэтай штуки. Мабуть, нешта отрывается. Мабуть, там внутрі яшчэ нейкія падказкі, ё. То бок горы. Мабуть, па знешнім выглядзе неяк можна будзе высветліць. Ці пайду я ў дзённік пагляджу. Не. Мабуть, найбольш падрапаныя трэба. Ці ўсе козлы. Ну вось спала я не вельмі добра. Пабудзеш за каго? Я вось паспела паспаць, напэўна, менш за 6 гадзін. Гэта не тое, каб замала, але дагэтуль я паспала толькі 4, і атрымалася, што нават менш за 4. То бок я яшчэ учора была невыспаная, проста ў гаўно. І таму ў выніку сёння ўсё гэта скамбінавалася, і цяпер я вельмі сплючая. Але, канешне, стрым мне ўжо не хацелася адкладваць, тому што я аўторак не змагла. І тым больш, калі сёння не пастрымлю, то
ужо мо на тыдні не атрымаецца. Неяк прапускаць не хочацца. Блін, падказкі. І што у мяне ідэі скончыліся. Ці у вас ёсць ідэі? Што мы можам зрабіць? Или не туды. Ага, слоты? Ты жартуеш пра слоты? Я нічога не ведаю пра слоты. А, блин, я зразумела пра слоты, што... Блин, всё, я зусім туплю. Слоты гэта вось гэтыя елачкі. Всё, дайшло. Капец. Цяжка. Вось, знайдзіце камбінацыю. А як мне яе знайсці? Калі я дурненькая і нявыспаная. Всё. Там ёсць. Эй. Трэба паглядзець, ну куды. Поспать, ну можно, конечно. Пасля стрыма. Можно и поспать. Блин. А куды? Не. Тут не было. Докладно. Спуститься униз. На... Ну, ось по гэтых сходах нам не дают. Атрымліваецца, што трэба недзе тут шукаць. Нібыта. Намалявана дзе. Вось я таксама пра гэта думала. Нібыта нам зноwu трэба ў мінулае, але не, калі я ў мінулым, то мне ўжо піша, што я ўжо ўсё, я больш нічога не даведаюсь, таму што нататкі гэтая пані, чые малюнкі мы разглядаем, яны скончыліся. Мне няма чаго тут даведвацца. Можна паглядзець, не ведаю. Паспрабаваць. Darn it. The end of Yunta's notes. Impossible to know what happened next. But maybe I can figure out how to open the coffer мабуть, тут from є. what I've read. Можа, дарэчы, можа. Можна паспрабаваць. Я вось яшчэ раз прайдуся тутака, таму што яна вось кажа, што можа я змагу высветліць праз тое, што я ўжо прачытала. Але гэта можа быць і пра гэты ключик. Ага. А што тут? А так можна было? All these newspaper clippings mention the brown shadow. According to Father, their influence is growing among the population. Now that I've had the misfortune of meeting Herr Huss here, I understand his concern. Окей, тут можна яшчэ паглядзець усяляка. Добра. Напэўна, гэтыя здымкі дапамогуць. Не? О, кветачка! I love your photos. Ah,
Ага. They each represent an element of mountain wildlife and flora I've photographed recently. I used them as a sort of checklist. A checklist, huh? Ага, яны размаўлялі пра гэта, а значыцца, есть латы. Значыцца, у нас ёсць. О! Топчык. Значыцца так. Мы гэта зробім па-старому. Значыцца так, у нас ёсць козёл, кветочка, гора, ялинка. Найс. Топово, повырашали. Найс. О! Here are the film rolls Yunda asked me for. Ага, яна прасіла гэта прынесці. Козёл гэтая кветачка, гэта аргана. Ну, гара, гэта мега па-азерскі, таму што яго шмат. Вось. Што там яшчэ было? Усё, кветачка, аргана, гара. Ялінка, я не веду. Не, ну чаму ты ялінка? Чаму ты не можа быць кветачка? Ну добра, я буду кветачкай. Я не буду гэта упірацца, таму што я не ведаю. Гэта крынжы казаць пра сваё прозвішча, але ў мяне прозвішча перакладаецца там пра кветачку, таму ну я буду кветачкай тады. Добра, у мяне літаральна у мяне прозвішча, карацей, у мяне прозвішча Квяткоўская, таму я не буду упірацца і казаць, што я не кветачка, я кветачка. У мяне на стримах регулярно бывает, што я не памятаю, што сказаць 10 секунд таму, таму што спаў добра, не спаў вогуле, няма розніцы. Я разумею, таму што нас, калі мы стрымім наш, мы шмат чаго трэба атрымаць у галаве, шмат чаго адбываецца так. Але мне здаецца, ўсё не так жудасна, калі я пасплю. А, ну все, значыцца, ты ў нас і сапраўды елачка. Цудоўна. Да, ну, адбыўся. Да, блін, мне здаецца, хто мяне ў твітары чытае, яны, калі людзі мяне даўно чытаюць, яны і без гэтага ведаюць, як мяне клічуць. Хаця, канешне, гэта, напэўна, алды, таму што мяне шмат людзей падпісвалася ўжо там... дзесьці ў 19-20 годзе, 21-м, вось, таму, напэўна, яны не ведаюць, як мяне клічуць, але я са сваім рэальным імём у 20-м годзе збірала на той, каб аплаціць штраф за маё затрыманне, і мне прысудзілі штраф, таму я там сваё прозвішча не прыхоўвала, таму людзі, якія на мяне падпісаны з тых часоў, яны ведаюць, як мяне завуць. Вось, гэта па-першае, па-другое. Ну, канешне, для тых, напэўна, хто на мяне падпісаўся дзеля гульняў, напэўна, вау, шок. Яе прозвішча, ё. Ну, Хэтхампер такой, ой-ё-ё, сапраўднае пашпартнае прозвішча. Капец. Darn it. The end of Yunta's А, notes. все, отрымливается. Значится так. Супер. А нет, тут... Нет, 4. Подумал, что 5. Добре, значится так. Спочатку у нас еде. Козёл. Добре. Хедхампер. Пасля. Ой, вітанки. Вітанки. Шакаваны быццам бы не ведаў яго. А ты з якіх часоў на мяне падпісаны? Я бачу, я не таварыш майор, мне проста цікава.
з Мілтві сышоў даволі даўно. Мабыць, гэта і да лепшага, таму што Мілтві часам такое месца, дзе быць не хочацца. Але я ўжо сваю стужку ў Твітары, у мяне звычайна там коцікі, таму мяне нармальна ўсё. Коцікі і мае падпісчыкі. І гульні. З часоў Твіча, гэта, ўжо амаль 2 гады атрымліваецца. Ты мяне вось так знайшоў па стрымах, прышпільна. То бок ты не ведаеш маю эпоху, твічоўскую, гісторыю пра Мсціслаўскую багіню. Хаця не, ты ўжо на маіх стрымах тусуешся, ты ведаеш, што Мсціслаўская багіня прасральнік. Хе-хе. Всіх забаніла, акрамя багімы Каціны Рудзі. І, мабыць, нармальна. Вітанкі ў Каціным клубе, котенька. Спадзяюся, табе тут спадабаецца. Там, так, малатка няма у Твіттеру. Гэта, канешне, гамон. Ён у Мастадоне сваім. Так, Хэтхампер. Далей у нас, я атрымліваецца. Хех. Уключыце гаш хто-небудзь. Малаток заходзіць у Твіттер неверагодна. Цяпер пасля ідзе па-азерскі. І пасля ідзе аргана. Всё. Ей. Дарагі гач, так. А хто ўвогуле глядзіць стрымы ў Твіттары? Я не хачу зняцэніць ягоныя намаганні прасоўваць стрымы, але я ведаю, што Тодзі стрыміў у Твіттары, ім вось малаток атрымліваецца, і ўсё. О, Шмол па-азерскі вярнуўся. Спрабаваў данесці твою думку пра тое, хто кліча Твіттер Іксам, але ў мяне ў Мастадоне ніхто не падтрымаў. У якім сэнсе? Яны проста ў Мастадоне сваім сядзяць, не ведаюць спецыфікі твібая. У сэнсе яны у Мастадоне Твіттер называюць хуітарам, ці што? Горбач глядзіць стрымы ў Твіттары. Добра, вось дзеля Горбача, канешне, можна. Добра. Слухайце, але сур'ёзна, калі Горбач глядзіць стрымы, значыцца, ягоная дзяўчына таксама можа іх глядзець. А я ягоную дзяўчыну абажаю. Яна, дарэчы, зараз будзе рэклама, хвілінка рэкламы. Дзяўчына Горбача вось зрабіла мне гэтыя пацеркі. Вось, гэтыя беленькія. Таму вось дзеля яе я б, канешне, у Твіттары пастрыміла, дзеля таго, каб чыста такая хай, Насташка, хай, пузеньк. Пузіка не, вось, прыярытэты, я цалкам разумею. Такі сабе ён мёртвы. Мастадоне лічаць мёртвы Твіттер, але ён не зусім памірае. Хуітар, ён мёртванароджаны, але Твіттер гэта не платформа. Твіттер гэта людзі, гэта як Асгард. Таму, не мёртвы ён. Мы там пакуль што жывыя, нешта робіць. Вядома, калі лічыць, што Твіттер абсалютна мёртвы, то і аніякай розніцы між карыстальнікамі ты не зразумееш. Сидзяць там, не ведаюць нічога. Я вось таму не люблю. Я таму не люблю Мастадон. Добра, не тое, каб я не люблю Мастадон. Я разумею, што хутчэй за ўсё, калі б я сидзела ў Мастадоне, мне было б весела і класна, але мне няма рэсурсу, каб весці Мастадон, а чыста рэпосці туды свае пасты, капіраваць мне не хочацца. І гэта, мне здаецца, не цікавай задачай. І ў выніку атрымліваецца, што я ім не займаюся. Вось.
Але цяпер хочацца пажартаваць, што вось я не люблю Мастадон за тое, што яны лічаць сябе лепшымі за нас, твітарскім. Вось і так. Хто такі Горбач? Вось так атрымліваецца. Вось чалавек не з твітара. Ну, так, але без бою не здамся. Так. Хедхампер святы чалавек. Так. Это у нас экранчик. Ага, тут мусіць быць Better try something else. катушка. Ага, фільм. Ей! Я такія штукі бачыла, дарэчы. У жыцці рэальным. Ну, не такія вось прама, але вось у якія стужкі запіхваюцца. Вельмі класна. Мы не лічым ваш горш, мы лічым, што ваша платформа Б. Ну, слухай, я згодная, што Хуітер, ну то бок пост маскаўскі твітер, які ён называе іксом, ён ужо не тое, таму што твітер быў трошкі пра другое, а зараз твітер як платформа вельмі паганая рэч, таму што там да халеры ботаў, да халеры рэйджбейтаў, у прынцыпе, сам Маск такі сабе чалавек. Таму там усё з гэтым пагана у плане мадэрацыі, у плане свабоды слова, таму што там таксама з гэтым праблемы. Ну і асабліва, калі па-ангельску пішаш. Карацей, усё вельмі херова. І Мастадон выглядае як збаўленне, але ў Мастадоне ж, напэўна, няма столькі аккаунтаў са смешнымі коцікамі. І мая псіхіка трымаецца, разумееце, ў твітары на аккаунтах з гіфкамі і відосікамі пра смешных коцікаў. Таму я не магу сысці з твітара, ну і ад твітарскіх, вядома. Ну і адпачывай, Хедхампер, гэта правільна. Адзіны верш, які я памятаю, гэта адзін з вершаў Горбача. Гэта які? Пра эліцкія кросы, спадзяюся. Ну, твои коцікі так, я разумею, гэта таксама. Гэта важна, нічога не кажу. Напэўна, тут нічога не... Пстрык? Не, не пстрык. Пстрык? Не пстрык. Ага. Штосьці ўсё-такі трэба зарабіць. Усё ж такі нешта прапусціла. Будзе хуёва, блін, я не памятаю такі верш. А мабыць, памятаю, бачакаю. Мне першае, пра што я думала, гэта пра типа, не людские кеды. Блин, я не памятаю. Карацей, все. Не, мокрые кроссы зашли над землёю. Вось. Вось гэта я памятаю пра мокрые кроссы. Блин. А шо рабіць? Ну, вось гэта зарабіла. Ага. I'll watch this one afterwards. А, спачатку трэба паглядзець вось гэта. Не. Ага. Ага. Во. Думаю, чагосьці не хапае. А, так. Памятаю такое. Памятаю. Было. Мне ягоныя вершы падабаюцца. Ён круты, кайфовы чал. Так. О, классика. О!
Є! Мультик! А, гэта яна можа ўпершыню нарэшце паглядзець на вось гэтага Нейтана Дрейка і на Дану. Гэта мы іх бачылі. А Кейт не бачыла яшчэ, ну толькі на здымку. Добра, што КДБшніка не сфоткалі. А вось і ён. Гэта Нейтан Дрейк дома. Не атрымалась. О, яна так помахала ручкой. О, ён ёй пацалункі сэрцайка паказвае. У іх роман, сапраўды. Ужо закруцілася, яны нават не саромеюцца. О, вось ён яе малюе. Офігеть, вось гэта той самы момант. Класс. Ну ён сюды не мастачыць жа прыехаў. Смокчуцца! Амаль што. Ну ён не як мастак прыехаў. Магчыма, мальберт ён узяў у будынку. Ужо. Ачмурена! Клас, клас, клас. Так, трэба зняць. Хоба. Interesting footage. Всё, катушка Let's see what's on the номер 2. other reel. Ну, гэта сапраўды футурыстычная такая штука. Жесть. Для такіх часоў. Поехали. О! Слухайте, якая займальная механіка. Я зараз кірую персонажкой у фільме.
Ха. Фільтр вядома, але гэта вельмі класны гульнявы момант, я лічу. Ну, хадзім сюды. Гэта яна запісала, як яна шарыцца па пакоі, нейкай не вельмі выкарыстанне плёнкі, шчыра кажучы. У! Яна спаліла. А? Слухайце, якія дзіўныя адчуванні, што я кірую. О! Ха. А, яна і ад бацькі хаваецца. Прышпільна яшчэ ведаеце, што гэта ад першай асобы атрымліваецца, мы можам паглядзець, таму што мы ж гуляем ад трэцяй, нават вось асобы, чыста ў нас погляд збоку, а тут атрымліваецца ад першай асобы так дзіўна. Оу! І танкі. Ума. Ты чаго робіш? Урывацца ў пакой? Lenny didn't say she filmed a fight between Dana and Leon. I'd better go back and see her to find out about it. Ха! Трэба задаць нейкія пытаннічкі. Блін, ну гэтая штука працуе праз столькі гадоў. Яна, канешне, захоўвалася ідэальна у... According to Yunta's notes, there was a room on the other side. I can't reach it anymore, but Dana could. Вітанкі, Джек Блек. Не, бачиш, прону все ж таки не було. Блін, як цікаво. Что будет далее? Что там у них была за спрэчка? Мне падабаецца, ведаеце, анімацыя, з якой яна адчыняе дзверы, яна вельмі падобная на тое, як яна адчыняла дзверы у папярэдніх, ну, у арыгінальнай дылогіі. Хех, вось асабліва ў гэтым моманце. Хе. Ну, давай, пані, распавядай нам тое, чаго ты хочаш паўтойваць тут ад нас.
І Demoiselle Lenny, I saw the film you shot of Dana and Leon. So Junta kept it. She got so cross when she discovered I'd rummaged through her stuff. She most certainly had secrets of her own, that one. I know it was ages ago, but can you recall what happened between Dana and Leon that day? You do like flogging a dead horse, don't you, Fraulein? But as you please. Since Junta never let me use her camera, I decided not to ask her anymore. Like that, she couldn't say no, could she? And that's when I heard them arguing. Вось яна без дазволу взяла камеру, таму што ёй не дазвалялі яе браць. Вось, і так яна убачыла гэтую спрэчку. І зараз мы даведаемся. How could you agree to this, Leon? How could you? I told you I had no choice. The local guide for Baltayar can't do it anymore. He got injured. There are plenty of other guides in Wagen. Why does it have to be you? Just tell them to find someone else. Look, Dana, I didn't want to tell you, but But what? Frank Huss, that brute from the other night, he's the one that made the call here. In other words, he's taking revenge by sending me to the other side of the world with the Origin expedition. And he said that if I refused, something might happen. Not just to me, but to you as well. What do you mean? You know what I Йому mean. погрожали, він You're вимушений a Vegarian and з'їхати. so are your parents, right? Well, Huss says it won't be long before the Brown Shadow is in power, and he made it clear that something was brewing, and that you and your parents would be first on the list. What list? I don't know, but it can't be good. Then he said that other Vegarians would follow. Пробачте, тут серйозний момент, але яка ж його срак, конечно, фактурна жесть. Anna, darling, the world's gone crazy. Promise me you'll be very careful. It will be all right if you just watch yourself and what you say. I've asked Junta to stand by you just in case. It won't be long, darling. Half a school year at the music academy. I'll be home for Christmas. Promise. Oh, come here now, my pretty Edelweiss. Don't call me that. You know I don't like it. It's true, though. That's exactly where you are, my pretty Edelweiss. If you keep that up, Leon Kobatis, I'll find you a nickname too. Go on, then. All right? Так, нікнейм. Ми можемо його обозвати. Так, ён нас називає Едельвейсом, тому ми можемо придумати йому так само мянушку. Він може бути горним мастаком, вершинним мастаком, хайландер. І альпійський полюбовник. Блін, ну альпійський полюбовник, ну гучить-то як соковіта. Я за полюбовника. Это, конечно, супер... супер просто. Абсолютно проклято под гэта уключаць гач, конечно. Ну, Альпінгольд, сапраўднае золата Альпаў. Чаму няма варыянта лепшая срака ў Альпах? Ну, просто паглядзіце на ягоную сраку. Якая яна? Таму ён будзе Альпінгольдам, караці. Чаму так вісіць? Музыка. Ага. Добра, все, у нас ён будзе Альпінгольдам.
Your nickname will be Alpine Lover from now on. Теперь ты All Альпінгольд. right, but maybe you ought not to say this in Тільки не кажи гэта при людях. Ну. Персик. Beautiful, isn't it? I'd Пригожа. stay here forever. Ці не так? Хотів би я тут зостатися назавсёди. Альпійський альпак. Альпійський персик. Мужик персик. There, Fräulein Walker. That is all I have to say. I hope this time you have what you need to continue on your journey. Thank you, Demoiselle Lenny. But there is just one more thing. You mentioned a music academy? They must have ledgers and archives. Maybe I'll be able to find out whether Dana left an address there. Well, it hasn't moved. It's still in Vargan. Go to the musicians' district. It's right next to the musical square. That's all I can tell you. So if you don't mind, Fräulein. Thank you. Then that's where I'll continue my search. Is it really worth your while to keep looking for Dana? Is it not just another pipe dream, Fräulein? I get the impression there have been others. I prefer to look at it as a calling. Besides, I don't have much choice. Thanks to you, she's a part of me now. As you wish. I hope you find what you are looking for. Короче, Thank you. бабка Again. захотела знеоценить наши пошуки і жадання знайти Дану. Сказала, мне здається, што гэта не першы раз, калі ты шукаеш нейкую бязглуздзіцу, такая Here, I guess. Best get back to the guest house. Get Всё, some нам, rest. I'll go to the music academy first thing in the morning. всё, нам трэба вяртацца у Ваген, у да музычнай акадэміі. Блін, нам яшчэ ж пацараваць. Але нас жа чакае на гэтым, на прыпынку трамваю гэты дэтэктыў, мне здаецца. Ён недзе быў. Ён, паходзе, нас гэта кемперыць цяпер. Ну, напэўна. Ну, звар'яцела трошкі. Ну, з кім не бывае. Здараецца з кожным з нас. Ну, атрымліваецца, не трэба было шукаць The сапраўды. girl in the painting. Her name is Dana. Dana Rose. That's nice, Kate. Real nice. Цяпер яна I'm gonna уяўляе find out who she Кацюшу. was, just like I promised you. Nothing more than a good old adventure to forget your grief, I guess. You should go, Kate, or you're gonna miss the tram. О. Ну, фатэль пані стварыў уже не Ганс, стварыла Ганна Харальберг. Ну, чарцяжы для яго стварыла Ганна. Хаця я не здзіўлюся, калі іх зрабіў Ганс. Мабыць, дапрацавала Ганна і даслала ўжо для пані. Музыка, канешне, тут ух. Не, ну блин. There will Я always прав. be a train for you. Сказала, для цябе заўсёды будзе цягнік. Там было пра брата і бацьку, але там было пра тое, што брат і бацька таксама б карацей задавальнень
з гонарам ставіліся б да яе праз ейныя ўчынкі гэтай пані, тому што яна нейкае гераічнае штосьці зрабіла. Блін, там чал. Ну, у кожнай гульні ёсць цягнік, акрамя трэцяй, але трэцяе гаўно. Ну вось рэальна, калі у гульні няма цягніка у Сібіры, то не мае сэнсу. Блин, нешта... Што з гукам? Паходзе кампухтар гэты воблакавы не дае рады, што дзіўна. Не, гэта на баку GeForce Now. У мяне не павінна быць, гэта не мусіць быць праблема майго кампа. Але я не здзіўлюся. Гэта будзе, канешне, прыкра, але я не здзіўлюся. Ну тут быў цягнік усё адно на пачатку гульні. Найс, мы даехалі да хаты. А цяпер гэты чал нас усё адно за намі слежку вядзе. Добра, ну, атрымліваецца 3 гадзіны пастрыміла. Я думаю, што, нягледзячы на тое, што мне жудасна хочацца... First thing tomorrow, starting with the Music Academy where Dana Rose was a student in the 1930s. Мне жудасна хочацца паглядзець, што тут далей, але я баюся, што я, шчыра кажучы, не ў стане нармальна дзейнічаць і думаць, тому што я занадта сплючая, таму я думаю, што гэта момант, на які мы з вамі сёння можам спыніцца, пакуль не пачалася нейкая новая сюжэтная галінка, адгалінаванне. Вось. Сюда хочется працягваць, добра. Gosh, what a day. Всё, трэба спыняцца. Спыняюся. Толькі вось на моцк пагляджу. Ну, дзень сапраўды быў які. Атрымліваецца, мы сёння знайшлі краму, якая звязаная з Данай. Пасля мы прыйшлі да крамы, пасля мы актывавалі Оскара, Оскар ад нас з'ябаўся, пасля мы паехалі ў горы, у горах знайшлі гэты прытулак, у прытулку мы карацей, там яшчэ вось заняліся усімі гэтымі рэчамі, потым яшчэ пешу да хаты. О, жэсць. Ну, я таксама хочу спаць, і я таксама буду спаць. Ось, яна пазяхае, і я пазяхаю. Таму... Давайте будем разыходзіцца. Дзякуй вялікі вам за гэты стрым. Было не шмат часу, але прыкра, што не 5 гадзін, як я заўсёды гэта раблю, не 4 нават, але наступным разам. Дзякуй вам за стрым, было вельмі утульна і файна. Дзякуй вам за ваши падказкі. З імі было прасцей прадзірацца і думаць. Было суперскі. Давайте зараз знойдзем кагосьці. О, у нас ёсць Шаграэль. Шаграэль Тону завітаваў да нас у чацік, таму будзем яму вяртаць ласку. Всё, добраноч. Добра, я пагляджу.
Добраніч, мої дороженькі, солоденьких вам сніннів. Я бачу, що Граель у шапочці з алюмінію. Короче, солоденьких вам снінів, цудовної п'ятнички і виходних. Пакуй. Чекаю.